допоможи нам пронести огонь любові про все життя, утопи наш завсёдный притулок, милосердностью нас освяти. Быть свідком доброї вестки, нести послание избавления в свет, остаться правдивой веры, быть святком для всех и солью земли. Вы не бойтесь,
У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будут с усіми вами. И с Духом Твоим. Хорошо вітать вас, дорогие браты и сестры, у другі день весны, у неделю, у свята Воскресення Єсуса Христа, коли ми святкуємо тое, що Єсус нас визволяє з кожного страху. І як ми співаємо на самому початку, ви не бойтеся жити для любові. Сьогодні Христос з такими словами звертається до кожного з нас, як ми не боялися повірити у Ягоную любов до нас, і так само не боялися жити гэтай любов'ю. Сьогодні для нашої парафії велика радость яшчэ з той нагоды, што яна павялічыцца яшчэ на 2 чалавек. Вось на гэтых прыгожых дзяцей, якія так уважліва углядаюцца, хто тут на мяне, хто на тату свайго. Вось, і сапраўды гэта вялікая радасць, што сёння адбудзецца сакрамент хросту гэтых дзяцей. Мне асабіста вельмі таксама радасна, бо як і адныя бацькі, і другія яшчэ не так даўно мы разам з імі рыхтаваліся да сакраменту сужэнства, а вось трохі часу прайшло, і ўжо гэтая іх любоў, якая была выказана перад Божым алтаром, вось такія прыгожыя плады прыносіць. І праслаўляем Бога за дар жыцця, праслаўляем Бога за тую любоў, якую нам дае, і распачынаем гэтую святую Эўхарыстыю. На самым пачатку хачу запытацца ў вас, дарагія бацькі, якое імя выбралі вы для свайго дзіцяці? Чаго вы просіце у касцёла Божага для Александра і Арыны? Дарагія бацькі, просячы хросту для вашых дзяцей, ці усведамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхаваць іх у веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яны любілі Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Христус? А вы, хросныя, ці гатовыя дапамагаць бацькам гэтых дзяцей выконваць іх абавязак? Дарагія Александр і Арына, касцёл Божы прымае вас з вялікай радасцю. Ад яго імя я пазначаю вас знакам крыжа, а пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста Збаўцы вас пазначаць бацькі і хросныя.
Усемагутны Божа, учыні, каб пад Тваім кіраўніцтвам жыццё на зямлі развівалася ў супакоі, а касцёл Твой няхай без перашкодаў Табе служыць. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читание книги мудрости Сираха. Коли просеют праз сито, застаются выселки, так и недохопы человечие выявляются, коли он разважая. Начиння гончара выпробовывают у печи, а человека выпробовывают у размове з ім. По плодах древа познают, як яго доглядали, так и по словах выявляются задумы человечее сердца. Не хвали человека перед размовой, бо таким чином выпробовываются люди. Гэта Слово Божие. Доброго дяковать Тебе, Пане. Доброе дяковать Пану и прославлять имя Твое наивысшее, храниться и обвящать Твою милосердность и верность Твою в ночи. Доброго дяковать Тебе, Пане. Справедливый заквітнее, як пальма, вырасте быццам кедр на Либане, посадженное у доме Пана. Яны заквітнеют на дядинцах нашего Бога. Доброго дяковать Тебе, Пане. На вату старости яны будут плодовитые, соковитые и свежие, оповещать, что справедливый Пан, твердыня моя, и няма у им неправды. Доброго дяковать Читание першага послання святого апостола Павла да Карынцяў. Браты, калі тое, што тленнае, апранецца ў нятленнае, а тое, што смяротнае, апранецца ў бессмяротнасць, тады исполнится напісанае слово: перамога паглынула смерць. Смерць, дзе твоя перамога? Смерць, дзе твоё джала? Джала смерці — гэта грэх, а сіла граху — гэта закон. Богу ж падзяка, бо Ён даў нам перамогу праз нашага Пана Езуса Хрыста. Таму, мае ўмілаваныя браты, будьце моцнымі, непахіснымі, заўсёды будучы цалкам адданымі справе Пана і ведаючы, што недарэмная праца ваша ў Пану. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Зяєте ніби світаче у світі, тримаючи слова життя. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тобі, Пане. У той час Єсус розказав своїм вучням такую припавесть. Хіба може сляпы вадзіць сляпога? Ці ж не зваляцца абодва ў яму? Вучань не большы за настаўніка, але кожны добра падрыхтаваны стане такім, як яго настаўнік. Чаму ты бачыш шчэпку ў воку брата свайго, а бервяна ва ўласным воку не заўважаеш? Як ты можаш казаць брату свайму: «Дай, браце, я выцягну шчэпку з вока твайго», калі сам не бачыш бервяна ў сваім воку? Крывадушнік, выцягні спачатку бервяно са свайго вока, і тады ўбачыш, як выцягнуць шчэпку з вока свайго брата. Няма добрага дрэва, якое б прыносіла дрэнны плод, ці дрэннага дрэва, якое б прыносіла добры плод. Бо кожнае дрэва пазнаецца па ягоным плодзе. Не збіраюць з церня смоквы, а з куста ажын не збіраюць вінаграду. Добры чалавек выносіць з добрага скарбу сэрца дабро, а дрэнны чалавек з благога сэрца выносіць зло. Бо пра тое, чым напоўнена сэрца, гавораць вусны ягоныя. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Присядьте, калі ласка, хто можа. В сённяшнім слове Езус прыходзіць да нас як лекар. Можна гэта заўважыць па тым, што нават на самым пачатку ён кажа пра такую хваробу, як слепата. Ці можа сляпы вадзіць сляпога. Таксама кажа пра сітуацыі, калі у воку ёсць альбо шчэпка, альбо бервяно. Не ведаю, як вам, браты і сёстры, мне асабіста вось гэтае пытанне Езуса, это як, ведаеце, пытанне доктара, які сапраўды задае такія пытанні, якія патрабуюць такога удумчывага, вельмі такога дакладнага адказу. І дзякуючы ім можна паставіць нейкі канкрэтны дыягназ, зразумець, у якой сітуацыі я знаходжуся, у якім месцы свайго жыцця я ёсць. І хоць гэтыя словы Хрыста, які вось так сваімі некалькімі пытаннямі здольны выявіць крывадушнасць у чалавеку, здольны выявіць слепату, здольны выявіць, што ў сэрцы чалавека можа знаходзіцца штосьці бруднае, злое, непрыгожае, ўсё ж такі упэўнены я, што Езус гэтае пытанне задае не дзеля таго, каб чалавека, які слухае, прынізіць, а дзеля таго, каб яму дапамагчы, каб ён перастаў быць сляпым, каб ён пачаў прыносіць у сваім жыцці добры плод, па-сапраўднаму добры плод. Не ведаю, як вы думаеце, браты і сёстры, калі чуеце гэтыя словы, хіба можа сляпы вадзіць сляпога, якія асацыяцыі у вас? Напэўна, у мяне так заўсёды маю такое ўяўленне, што два чалавека ідуць па дарозе завязанымі вачыма, якія нічога не бачаць. І сапраўды вельмі страшна за такім назіраць, што з імі здарыцца, да? Ці там выйдуць на праезжую часць, у нейкую яму зваляцца, ці яшчэ штосьці. Думаю, што сённяшняе слова нам кажа пра адносіны, якія мы будуем адзін з другім. Сёння Езус кажа, што можна
вот, будуючы адносіны сяброўскія, сужэнскія, адносіны на працы, можна быць чалавекам сляпым, можна умацоўвацца ў сваёй слепаце, можна ўсё больш і больш замыкаць вочы на тое, што насамрэч адбываецца ў маім жыцці. Вось гэта значыць тое, што можна будаваць адносіны дзеля таго, каб быць больш шчаслівым, каб больш жыць, каб сапраўды адкрываць, кім я ёсць, а можна будаваць адносіны наадварот, каб усё больш і больш ад чагосьці уцякаць. І вось гэтае слова, яно вельмі моцнае. Можам падумаць пра тое, з кім я будую свае адносіны, дзеля чаго я будую іх, каго я ў сваім жыцці вяду, за кім я ў сваім жыцці іду, каго я слухаю. Так сапраўды ўсё роўна, самае тое, што мы носім у нашых сэрцах, тое, пра што мы ў глыбіні сэрца марым, гэта шчырыя, прыгожыя адносіны любові. Але ці так ёсць у нашым жыцці? Сёння Христос кажа пра шчэпку і бервяно. Бываюць у нашым жыцці сітуацыі, калі чалавек увесь час чымсьці незадаволены. Увесь час у сваіх адносінах з бліжнім ён бачыць памылкі, нейкія недахопы бліжняга, асуджае. Як часта нам здараецца асуджаць адзін другога. Але Христос параўноўвае нашы недахопы брата да шчэпкі, а тое, што я маю ў сабе, да бервяна. Святы Францішак казаў сваім братам такія словы, што калі цябе абурае твой брат, значыць ты яшчэ жывеш у сваіх грахах і ні кроку не зрабіў на шляху навяртання. Калі цябе абурае твой брат. Гэта вельмі моцныя словы, якія Францішак казаў сваім братам. Я так думаю, колькі разоў я абураюся на тых ці іншых людзей. А Францішак ён кажа, што па гэтым можаш пазнаць, ці сапраўды ты у сваім жыцці ідзеш наперад, ці ты прыняў любоў Хрыста ў сваім жыцці. Можа, здаралася каму-небудзь з вас казаць альбо адчуваць такое, што вось тут я нікому не патрэбны, ніхто тут мяне не жадае, ніхто мяне не хоча падтрымаць, ніхто не цікавіцца мною. Бывае такое і ў сям'і, бывае такое на працы, бывае такое і у сяброўскім якім таварыстве такім. І пытанне у чым? Ці сапраўды я думаю, што ніхто не цікавіцца маім жыццём, ці я ні для каго не важны, ці гэта проста я баюся сустрэцца з нейкай сітуацыяй болю, калі калісьці мяне, можа, недастаткова дацанілі, недастаткова мяне палюбілі. І я цяпер, той боль, ад якога я ўцякаю, з якім не хачу сустрэцца, я перакладваю на ўсе сітуацыі, на ўсе сустрэчы з другім чалавекам. Гэта можа быць бервяном у маім жыцці. Бервяном можа быць мой грэх, бервяном можа быць усё тое цярпенне, ад якога я ўцякаю. Вельмі часта раздражае нас у іншых тое, што не можам прыняць у сабе. Раздражае тое, што у маім сэрцы не перапрацавана, што я не магу сабе прыняць, што я не прабачыў, што я не адпусціў. І сёння Христос нам кажа: браце, сястра, паглядзі на ўсё тое, за чаго ты асуджаеш сваіх блізкіх. Паглядзі на ўсе тыя прэтэнзіі, якія ты ім прад'яўляеш. Можа, прычына не ў іх, не ў гэтых людзях, а прычына ў тым, што вельмі глыбока у тваім сэрцы ёсць. І Езус сёння запрашае нас сустрэцца з уласным сэрцам, сустрэцца з гісторыяй свайго жыцця, не баяцца гэтага. Сёння ён кажа: давай пойдзем разам у твой боль, у тваю крыўду, каб ты мог паяднацца з тымі, хто цябе пакрыўдзіў, паяднацца самім сабой. Сёння мы сведкамі будзем праз некалькі хвілін сакраменту хросту. І сакрамент хросту, адзін з яго бакоў, гэта таксама аздараўленне чалавека ад першароднага граху.
падчас хросту Христос аздараўляе чалавека ад гэтай неўпэўненасці, што я камусьці патрэбны. Падчас хросту Езус запрашае чалавека ўвайсці ў глыбіню ягонай любові. Вось гэтыя дзеці, якія сёння прымуць хрост, яны, канешне, яшчэ не надта ўсведамляюць, што адбываецца. І на вас, дарагія бацькі і хросныя, ёсць гэты абавязак, пра які вы сказалі, што сабе ўсведамляеце, вось правесці і паказаць ім гэтую любоў, каб вашыя дзеці ніколі не баяліся сустрэцца самімі сабой, сустрэцца з уласнымі праблемамі, сустрэцца з нейкімі паражэннямі жыццёвымі. Чаму не трэба баяцца? Таму што ад гэтага моманту яны ўжо ніколі не будуць адны. Яны прынялі гэтую любоў Хрыста. Але паказаць гэтую любоў, вось гэты цяжкі дар і заданне, ён на вашых плячах, дарагія бацькі і хросныя. Праз вашу любоў дзеці зразумеюць, што не страшна гаварыць пра тое, што мне баліць, не страшна гаварыць пра тое, чаго я баюся, не страшна прызнавацца ў нейкіх сваіх памылках. Чаму не страшна? Таму што я ўсё роўна любімы. Сёння Бог таксама запрашае нас прыгледзецца пладам, якія прыносіць нашае жыццё. Я вот так думаю не раз, а што з'яўляецца плодам, ось самым галоўным? Хтосьці скажа, што ну вот я там хату пабудаваў, дрэва пасадзіў, сям'ю залажыў, дзяцей нарадзіў. Вось гэта плады жыцця. Сапраўды так яно ёсць. Але, напэўна, самым галоўным плодам жыцця чалавека з'яўляецца яго здольнасць любіць. Я прыгадваю сабе сітуацыю яшчэ з часоў фармацыі, яшчэ як быў у навіцыяце, як быў у семінарыі, быў такі отец духоўны, у якога мы так спавядаліся, ён заўсёды з розных нагодаў пасля споведзі заўсёды казаў навуку і адно тое самае прасіў. Розныя грахі былі, а ён заўсёды прасіў адно. Кажа: слухай, прасі ў Езуса, каб яшчэ больш любіць. Вось каб даў табе такую ласку, каб ты любіў яшчэ больш. Вось гэта цікава, што з рознымі рэчамі прыходзіў, з рознымі грахамі змагаўся, а гэта ці скажа, самае галоўнае, гэта не тое, каб ты тут дасканалым быў, каб ты там гэта там рабіў, гэта навучыўся, каб ты там не ведаю што. Самае галоўнае, каб ты навучыўся ў гэтым жыцці любіць. Вось гэта дакладна самы вялікі плод жыцця. Каб быць чалавекам на меру Сына Божага, каб стаць Езусам Хрыстом тут ужо на зямлі. Гэта самае вялікае шчасце для чалавека. Гэта спаўненне чалавека. І вось гэтае спаўненне пачынаецца з моманту нашага хросту. Браты і сёстры, мы ўжо сталі на гэты шлях. Сёння у псальме мы чулі такія словы: «Справядлівы заквітнее, як пальма, вырасце быццам кедр на Лібане». Вось я чуў такую рэч, што пальма квітнее, можа так, пальма заквітнела, расцвіла, трэба некалькі дзесяткаў год. Это не так, што як яна там кожны год квітнее, як яблыня. Некалькі дзесяткаў год трэба, каб яна заквітнела, і потым ужо гадоў 200 яна можа прыносіць плады. І вось гэтае параўнанне, што справядлівы заквітнее, як пальма, азначае тое, што вось гэтая святасць, гэтая здольнасць любіць, яна таксама у нас вельмі-вельмі паволі ўзрастае, што яна не прыходзіць адразу. І не трэба баяцца, што сёння ў мяне не атрымліваецца. Хрыстос просіць у нас толькі аднаго, каб я змагаўся з гэтым, каб я разам з ім запрашаў Езуса ў сваё сэрца, у свае цярпенні, у свае перажыванні, у свой боль, у свой страх. І Езус будзе гэта аздараўляць. А аздароўленае сэрца, яно потым ужо не асуджае, яно потым не шукае шчэпку у воку брата, яно прымае брата такім, які ён ёсць. І мы самі добра ведаем, што калі сустракаем такіх людзей, якія прымаюць нас такімі, якія мы ёсць, мы тады самі пачынаем квітнець. Нам самім спакойна і хораша. І будзьма ж такімі людзьмі. Амén. Цяпер паўстанем і просім Езуса Хрыста быць
міласэрным да гэтых дзяцей, да іх бацькоў, хросных і ўсіх ахрышчаных. Молімся, каб з вады і Духа Святога гэтыя дзеці адрадзіліся да жыцця вечнага. Цябе просім. Молімся, каб яны сталі жывымі членамі Твайго святога касцёла. Цябе просім. Молімся, каб яны маглі слухаць Тваё святое Евангелле, захоўваць яго і быць яго сведкамі. Цябе просім. Молімся, каб яны з радасцю маглі ўдзельнічаць у Тваёй ахвярнай гасціне. Цябе просім. Молімся, каб яны любілі Бога і бліжняга, як Ты навучыў нас. Цябе просім. Молімся, каб навучаныя словамі і прыкладам хрысціянаў яны ўзрасталі ў святасці і мудрасці. Цябе просім. Молімся аб Божым благословенні, патрэбных ласках, апецы Маці Божай, асабліва дары здароўя для Паўла і Рэгіны. Цябе просім. Молімся, каб усе вучні Твае заўсёды захоўвалі адзінства веры і любові. Цябе просім. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас. Святы Яне Хрысціцелю, маліся. Святы Юзефе, святыя Пётра і Паўле, усе святыя Божыя. Усемагутны вечны Божа, Ты паслаў у свет свайго Сына, каб ён адхіліў ад нас моц сатаны, духа няправеднасці, а чалавека, вызваленага з цемры, перанёс у цудоўнае валадарства Твайго святла. Пакорна молім Цябе, каб Ты, вызваліўшы гэтых дзяцей ад першароднага граху, учыніў іх святыняй Тваёй велічы і месцам прабывання Духа Святога. Праз Хрыста, Пана нашага. Няхай абараняе вас моц Хрыста Збаўцы, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Молімся, дарагія браты і сёстры, каб Пан Бог усемагутны адарыў гэтых дзяцей новым жыццём з вады і Духа Святога. Божа, нябачнай моцай Ты здзяйсняеш незвычайныя рэчы праз сакраментальныя знакі. На працягу гісторыі збаўлення Ты падрыхтаваў ваду, Табой створаную, каб яна выяўляла ласку святога хросту. На пачатку свету Твой дух узносіўся над водамі, каб ужо тады вада атрымала моц асвячэння. Божа, нават у водах патопу Ты даў нам вобраз адраджэння, бо тая самая стыхія паклала канец заганам і дала пачатак цнотам. Божа, Ты ўчыніў, што сыны Абрагама прайшлі па сухім дне Чырвонага мора, каб народ, вызвалены з няволі фараона, стаў вобразам будучай супольнасці ахрышчаных. Божа, Твой сын, ахрышчаны Янам Хрысціцелем у водах Ярдану, быў намашчаны Духам Святым, а калі вісеў на крыжы, з яго боку праліліся кроў і вада. Пасля свайго з мёртвых паўстання ён наказваў вучням: «Ідзіце і навучайце ўсе народы, хрысцячы іх у імя Ійца і Сына і Духа Святога. Узглянь на свой касцёл і пажадай у ім адкрыць крыніцу святога хросту. Няхай гэтая вада праз Духа Святога атрымае ласку Твайго адзінароднага Сына, каб чалавек, які створаны на Тваё падабенства і праз сакрамент хросту ад бруду усялякіх грахоў абмыты, адрадзіўся з вады і Духа Святога да новага жыцця дзіцяці Божага. Просім Цябе, Пане, няхай праз Сына Твайго на гэтую ваду сыдзе моц Духа Святога, каб усе, хто праз хрост пахаваны разам з Хрыстом у смерць, з ім таксама і паўсталі да новага жыцця, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога
Бог праз усе векі вечныя. Дарагія бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту прынесеныя вамі дзеці атрымаюць як дар Божай любові новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць іх у веры так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашых дзецях. Калі ж вы, кіраваныя сваёй верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера Касцёла, у якой прымаюць хрост вашыя дзеці. Таму пытаюся у вас. Ці выракаецеся сатаны і ўсіх справаў ягоных, і ўсіх спакусаў ягоных? Ці верыце ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера. Гэта вера Касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. І яшчэ раз, для пэўнасці запытаюся. Ці хочаце вы, каб Александр і Арына прынялі хрост у веры Касцёла, якую мы ўсе разам з вамі толькі што вызналі? Тады, калі ласка, падыдзіце бліжэй тут пасярэдзіну.
полная величия росла, ах, вера збавшая Христа, Тебе плоды, что земля дала, хлебом анgelов становятся, полная величия росла, ах, вера збавшая Христа, Тебе плоды, что земля дала, хлебом анgelов становятся. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Милосердный Ойча, от Тебе походять дары, якія мы Тебе приносим. Прими их, як сведчення нашей сыноўняй данасці, і учини, каб ахвяра, якую мы складаем, дзякуючы Твоёй дабрыні, дапамагла нам дасягнуць жыцця вечнага. Праз Христа, Пана нашага. Amen. Пан з вами. Угору серці. Подякуем Пану, Богу нашему. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Твоя бязмежная слава выявілася ў тым, што Ты сваёю Божаю моцаю прыйшоў на дапамогу людзям і праз свайго Сына, які стаў чалавекам, вызваліў нас ад вечнай смерці. І такім чынам усім, каго загубіў грэх, вярнуў жыццё праз смерць нашага Пана Езуса Хрыста. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Ангел
Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканал яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне. І пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі, са святым Казімірам, святым айцом Піо і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Дарагія браты і сёстры, гэтыя дзеці, адроджаныя праз хрост, ужо называюцца і з'яўляюцца дзецьмі Божымі. У сакраменце канфірмацыі яны атрымаюць паўнату Духа Святога, а прыступаючы да алтара Пана, стануць удзельнікамі яго ахвярнай гасціны і разам з усім касцёлам будуць называць Бога Айцом. Таму цяпер у духу усыноўленых дзяцей Божых, які мы ўсе атрымалі, ад імя гэтых дзяцей молімся разам, як нас навучыў Езус Христос. Ойче наш, который ёсць у небе, святилися ім'я Твоє, прийди володарство Твоє, будь воля Твоя, як у небе, так и на землі. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарство. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы, згодна з Твоей воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. Перадайце бліжняму знак супакою. Ранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Ранку Божий,
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа. Пан кажа, вось я з вамі ва ўсе дні, ажно да сканчэння веку.
все живое, все живое, все живое, славить Господа, ай, все живое, все живое, все живое, славить Господа, ай, все живое, все живое, все живое, славить Господа, ай, все живое, все живое, все живое, славить Господа. Славим Тебя, зранку, вечер Тебя славим, славим, як вода в порту не шла. Славим Тебя в счастье, у Него славим, славим, вспомни сердца Божьих жар. Дали могли познать любовь, Твоей мощь неизбежную, то навеки прославили Тебя. Ай, все живое, все живое, все живое, славить Господа, ай, все живое, все живое, все живое, славить Господа, ай, все живое, все живое, все живое, славить Господа, ай, все живое, все живое, все живое, славить Господа. Молимся. Узмоцненные збавенным даром эўхарыстычным просім Цябе, Пане, учини каб гэты сакрамент, якім Ты ўмацоўваеш нас у зямным жыцці, забяспечыў нам удзел у жыцці вечным праз Хрыста Пана нашага. Паслухайце яшчэ, калі ласка, парафіяльныя аб'явы. Перадусім шчыры дзякуй вам за кожную малітву, ахвяру, дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Дзякуй тым, хто на гэтым тыдні ў касцёле прыбіраў, тым, хто снег так перыядычна прыбірае са сходаў ці сцяжынак. За кожнае дабро няхай узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш айцец Францішак. На гэтым тыдні адзначаем у аўторак 4 сакавіка адпустовая урачыстасць святога Казіміра. Это свята нашай парафіі. Святая імша ў гэты дзень адбудзецца 7:15 і о 18:00. Вячэрнюю літургію узначаліць ксёндз біскуп Андрэй Зноска, дапаможны біскуп Пінскай дыяцэзіі. Таксама вось у гэты вечар на пачатку імшы мы сабяромся каля брамы вось нашага касцёла, вось яе паблагаславім, ксёндз біскуп паблагаславіць. І таксама пасля імшы адбудзецца святочны кірмаш, які падрыхтавалі прадстаўнікі нашай францішканскай сям'і, францішканскіх ордэнсвецкіх, і моладзь ФМТАУ, і рыцары святого Францішка. Ведаю, што там размалёўвалі і майкі, і кружкі. Вось ёсць магчымасць таксама і іх падтрымаць вось на гэтыя францішканскія ініцыятывы. Ну і таксама адпуст, так вось ён. Гэта парафіяльнае свята, тым больш, што Казіміра, казюкі, это такое традыцыйнае на нашых землях свята. Я вельмі спадзяюся, што мы як мага больш сабяромся ў большай лічбе і пасвяткуем і падзякуем Богу за нашу парафію, даручым ягонай апецы. Вельмі сардэчна ўсіх запрашаем прыняць актыўны удзел. А вось наступнага дня, у сераду 5 сакавіка, гэта ўжо папялец, папяльцовая серада, і пачынаем вялікі пост. Так што вось яшчэ на Казіміра будзе апошняя магчымасць так пагуляць, хорошо? Вось, бо потым
у папялец, распачынаем вялікі пост, час пакаяння, перамены свайго жыцця. Святая імша ў сераду будзе ў 6:45, у 8:00 і 18:00. Прыгадаю, што у папяльцовую сераду вернікаў, католікаў абавязвае не толькі ўстрыманне ад мясных страваў, але таксама і сціслы пост. Гэта значыць, што толькі адзін пасілак у дзень так, можна з'есці дасыта. Напрыклад, калі абед дасыта, то сняданак і вячэра так, невялікая колькасць ежы. То бок тут абмяжоўваецца яшчэ колькасць. Ну, але гэты пост абавязвае вернікаў ад 18 да 59 гадоў жыцця. Таксама, распачаўшы святы пост, запрашаем да ўдзелу ў адмысловых велікапостных набажэнствах, якія дапамагаюць нам перажыць таямніцы нашага збаўлення. А менавіта, набажэнства крыжовага шляху будзе адбывацца ў нас кожную пятніцу пасля ранішняй святой імшы, то бок прыкладна пачынацца будзе ў 7:50 і а 17:15 перад вячэрняй святой імшой. У гэтым годзе вячэрні крыжовы шлях будуць рыхтаваць паасобныя супольнасці нашай парафіі. Вось у бліжэйшую пятніцу рыхтуюць назарытанскія сем'і. А дзяцей і бацькоў запрашаем на набажэнства крыжовага шляху ў суботу ў 11:30. Песні жальбы будуць адбывацца па нядзелях а 7:30 і 17:30. У бліжэйшую пятніцу 18:45 адбудзецца набажэнства першай пятніцы месяца, звязанае з катэхезай пра споведзь, выстаўленнем найсвяцейшага сакраменту і магчымасцю споведзі. І ўжо цяпер аб'яўлю, што велікапосныя рэкалекцыі ў нашай парафіі адбудуцца з 21 па 23 сакавіка. Правядзе іх айцец Александр Жарнасек, марыянін. Захвочваем ужо цяпер запланаваць час, каб паўдзельнічаць у кожным дні рэкалекцый. Яшчэ сёння таксама нас вечарам пасля вячэрняй імшы чакае адарацыя, як звычайна ў першую нядзелю месяца, дзе мы будзем Бога праслаўляць, даручаць гэты новы месяц нашага жыцця. І яшчэ пару аб'яў такіх запрашэнняў. Сужэнствы, якія жадаюць паглыбіць сваю любоў і ўзаемапаразуменне, перажыць нешта незвычайнае, таксама тыя сужэнствы, якія маюць часовыя цяжкасці ў сваіх адносінах, сардэчна запрашаюцца да ўдзелу ў сужэнскіх рэкалекцыях, якія праводзіць рух сужэнскія сустрэчы. Адбудуцца гэтыя рэкалекцыі ў наступныя выходныя з 7 па 9 сакавіка у цэнтры Карытас у вёсцы Ляскоўка пад Мінскам. Больш падрабязная інфармацыя на плакаце на ўваходзе ў касцёл. І таксама прыгадаю, што праз 2 тыдні з 14 па 16 сакавіка адбудуцца выходныя з францішкам, таксама рэкалекцыі, якіх можа прыняць удзел кожны дарослы, дзе мы з братамі дзелімся такім францішканскім духам і рыхтуемся да перажывання пасхальных святаў. Шчыры дзякуй вам за супольную малітву. Яшчэ хачу падзякаваць так ад імя свайго і братоў, брата Сергея, за малітву, аб якой прасіў. Наш выезд у Петербург атрымаўся вельмі добрым. Рэкалекцыі добра прайшлі. Людзей было няшмат, але з розных ввогуле было 2 чалавека з Беларусі, былі з Сургута, з Карэліі. Такі цікавыя рэкалекцыі францішканскія адбыліся. Ну, але так сапраўды адчувалася, што за нас моляцца. І за гэта таксама хачу вам падзякаваць. Ну, а дарагіх бацькоў, хросных, а перадусім Александра і Арыну ад усяго сэрца віншую. Запамятайце гэты дзень, запішыце гэтую дату, бо сённяшні дзень гэта нараджэнне да вечнага жыцця. Як калісьці яшчэ, памятаю, сестра Кацярына мне расказвала, што у аднейкай афрыканскай краіне там толькі адну дату святкуюць людзі. Там ні дату нараджэння, ні дату смерці, а толькі вось дату хросту. Короче, это адзіная самая важная дата ў жыцці. Калі я нарадзіўся да вечнага жыцця, все. Это такі момант пераломны. І вось сёння ён адбыўся. І слава Господу за гэтую ласку. Прыміце Божае благословенне. Пан з вами. Пан твоим.
Пан Бог усемагутны, які пра свайго сына, народжанага з панны Марыі, дае хрысціянскім маці радасць надзеі на жыццё вечнае, якая зазяла для іх дзяцей, няхай благаславіць маці гэтых дзяцей, каб так, як цяпер, дзякуюць Богу за атрыманае патомства, яны заўсёды былі ўдзячныя яму разам са сваімі дзецьмі у Езусе Хрысце, Пану нашым. Пан Бог усемагутны, які дае дар жыцця на зямлі і ў небе, няхай благаславіць бацькаў гэтых дзяцей, каб яны разам са сваімі жонкамі, словам і прыкладам давалі сваім дзецям першае сведчанне веры у Езусе Хрысце, Пану нашым. Пан Бог усемагутны, які адрадзіў нас з вады і Духа Святога да вечнага жыцця, няхай шчодра благаславіць гэтых верных сваіх, каб яны заўсёды і ўсюды утваралі жывую еднасць з усім народам Божым. Няхай усіх тут прысутных ён адорыць сваім супакоем у Езусе Хрысце, Пану нашым. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дякуєм Богу. Святый Арханёле Михайле,